Сем сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько. Хвала Христу, вітаем вас зноў у эфіры. І ў студыі працуюць Надзея Бука і пробыш парафіі Святой Тройцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінску, ксёндз Юрый Санько. Вітаем вас, хвала Христу. Хвала Христу, вітаю вас, паважаныя нашыя слухачы і радыёслухачы і нашыя гледачы. Тыя, хто лучыцца, каб разам з намі разважаць і на важныя тэмы, такія духоўныя тэмы, па-іншаму можа паглядзець на сакраменты, на сакраменталіі, таму што апошнія перадачы ў нас ідуць пра сакраменталіі, каб мы адчувалі гэтую розніцу. І зноў, такі, як і ў мінулую перадачу, хацеў бы анонсік сказаць, што з верасня пачынаем зноў працягваем цыкл нашых перадач пра сакрамент, але ўжо будзем казаць менавіта пра сутнасць сакрамента, як ён адбываецца, як ён праходзіць, такія больш літургічныя аспекты, таму што да гэтага часу мы разважалі больш такія духоўныя аспекты, а зараз будзем разважаць больш такія літургічныя аспекты. Так, і сёння у нас вельмі цікавая тэма. Я ведаю, што нас шмат каго цікавіць. Гэта тэма гучыць як экзарцызм. І першае пытанне, што такое экзарцызм і ў якіх выпадках ён патрэбны? Сёння асаблівым чынам яна такая актуальная і актуальная з двух пунктаў гледжання. Актуальная таму, што гэтая тэма заўсёды цікавіла чалавека. Чалавек заўсёды цягнецца да якойсьці таемнасці. І з аднаго боку, з другога боку, сёння мы мала кажам пра экзарцызмы, таму што тая небяспека, якая існуе ў сённяшні час, і мы на гэта проста глядзім так, што гэта нешта такое, гэта гульня у выкліканні духаў, гэта гульня, гэта нічога страшнага, што мы там дзіця павядзем да бабкі-шаптухі, і сёння чалавек менавіта вось гэты час атэізму, які быў ваюючага, ён знішчыў вось гэтае пачуццё такой святасці і пачуццё такой, такой безабароннасці, што мы вельмі лёгка сёння трапляем у залежнасці. Такі экзарцызм — гэта менавіта апантанасць, экзарцызм — гэта рытуал, які дапамагае вызваліцца ад апантанасці, калі у чалавека адбываюцца маніфестацыі злога духа. І гэта сапраўды вельмі такая вялікая адказнасць на святарах, якія праводзяць экзарцызмы, але вялікая дапамога. І маніфестацыя сатаны можа адбыцца ў любы момант, і яна можа праявіцца ў нечаканы момант, калі чалавек ён не кіруе сабой, калі чалавек рэагуе неадэкватна на рэлігійныя рэчы, на асвечаныя рэчы, напрыклад, на асвячоную ваду і гэтак далей. І тады, канешне, трэба разумець, што экзарцызм — гэта не магія, што святар прачытае якуюсьці малітву і адбудзецца якісьці цуд і нешта, і ўсё, і чалавеку будзе экзарцызм — гэта вялікая і складаная праца. Таму, можа, карыстаючыся гэтай магчымасцю, хацеў бы папрасіць усіх нашых слухачоў, усіх нашых гледачоў асаблівым чынам маліцца за тых святароў экзарцыстаў, якія ёсць у нашых дыяцэзіях, каб маліцца, каб падтрымліваць іх, таму што ім асаблівая неабходна гэта падтрымка духоўная, таму што часам экзарцызм можа адбывацца некалькі гадзін, а часам экзарцызм адбываецца некалькі месяцаў, калі чалавек зноў прыязджае да святара. Таму што ідзе мова не толькі аб тым, што там у чалавека можа знаходзіцца некалькі дэманаў. І вось менавіта справа экзарцыста — гэта распазнаць іх і выгнаць з чалавечага сэрца, выгнаць з чалавека і, канешне, пазней
распачынаецца вялікая праца, таму што, як чытаем у Евангелі, калі выйшаў злы дух, пакружыў, ён вяртаецца, але бярэ з сабой іншых, яшчэ мацнейшых. Таму тут вельмі важна, каб была станоўчая праца таксама чалавека, які вызваліўся у гэтым аднаўленні, у тым, каб сваё духоўнае жыццё так моцна падтрымліваць і далей развівацца менавіта ў гэтым ключе свабоднага, вольнага чалавека. Каго можна назваць чалавекам апантаным? Ведаеце, калі так больш шырока, калі шырока казаць, то кожны чалавек, які учыняе цяжкі грэх, ён не жыве ўжо з Богам. Таму, калі так шырока сказаць, то можна сказаць, што кожны чалавек, які учыняе цяжкі грэх, ён ужо з'яўляецца апантаным. Але, канешне, мы пра больш у вузкім значэнні пра апантанне кажам тады, калі адбываецца маніфестацыя, праяўленне злога духа. І экзарцысты многія кажуць, што гэта ў той момант, калі адбываецца маніфестацыя сатаны у чалавеку, гэта яго і пройгрыш адразу. Таму што мы тады ведаем, што рабіць. Мы тады ведаем, што гэтаму чалавеку дапаможа экзарцызм. Вось. І, канешне, гэта справа непростая, справа распазнавання і вялікая такая праца. А дзе мяжа паміж псіхічным захворваннем чалавека і апантаннасцю? Як гэта можна тую мяжу правесці? Ведаеце, я не спецыяліст, я не экзарцыст. Калі Бог благаславіць, можа, з часам, да, я не экзарцыст, я не псіхолог, не псіхіятр. Але сёння радуе тое, што вось гэтае супрацоўніцтва, наколькі я ведаю, яно вельмі моцнае паміж святаром экзарцыстам і паміж псіхолагам, псіхіятрам. Калі ідзе гэтае супрацоўніцтва, таму што вельмі часта чалавек сапраўды хворы, ён можа сабе надумаць, што ён апантаны, і тады вось адбываецца вось такое знішчэнне вось гэтых межаў. Але, наколькі ведаю, святароў экзарцыстаў, якія ў нас служаць, яны вядуць вялікую працу таксама з псіхолагамі. Таму вось гэтае распазнанне ёсць у іх. Ёсць малітвы спецыяльныя, якія дазваляюць. І тут асаблівым чынам хацеў бы падкрэсліць, вось ёсць у нас у Беларусі існуе такая невялікая суполка святароў, да якой таксама належу. Гэта, недаўна стаў, гэтая суполка ўжо даўно дзейнічае, але недаўна мне пашчасціла таксама перажываць рэкалекцыю гэтай суполкі. Гэта суполка святароў, якія праводзяць малітву заступніцкую. Калі адбываецца такая малітва, яе можа праводзіць кожны чалавек. Калі адбываецца такая асаблівая малітва, у якой святар дапамагае чалавеку ад самага дзяцінства да сённяшняга часу, да часу, калі ён знаходзіцца перад святаром, прасачыць усё тое, што магло бы звязаць гэтага чалавека менавіта ў духоўным плане. І чаму я нездарма я узгадаў гэтых бабак, напрыклад, шаптух, якія маліліся, і ты быў малым дзіцём, а бацькі ад неведання шукалі паратунку, павялі да бабкі, да дзеткі, каб яны памаліліся, зашапталі. А пазней гэты малады чалавек жыве, і ён не можа вырашаць, яго не ладзіцца ў жыцці. І менавіта вось эта малітва заступніцкая, яна дапамагае распазнаць праблему. І часам бывае, калі святар моліцца малітву заступніцкую, калі чалавек пачынае адракацца ад забабонаў, калі ён пачынае адракацца ад магіі, калі ад розных прывязанасцяў абрывае іх, можа адбыцца маніфестацыя. Тады ў такі момант спыняецца малітва заступніцкая, і такога чалавека накіроўваюць да экзарцыста. Экзарцыстам можа быць любы святар. Першы экзарцыст у дыяцэзе – гэта біскуп. Любы святар, які мае дазвол ад біскупа благаслаўлення. Тады ён мае моц апостала.
Кожны святар, калі ўдзяляе сакрамент хросту, у нас так ёсць так званыя больш экзарцызмы і меншыя экзарцызмы. І ўдзяляючы хрост дзіцяці, ёсць спецыяльная малітва экзарцызму. Кожны святар моліцца перад тым, як ахрысціць дзіцятка. Вось, але ўжо калі ідзе мова пра вялікі экзарцызм, канешне, тут павінен быць дазвол абавязкова біскупа. Дзякуй. А вось якім чынам чалавек можа стаць апантаным? Ну, вельмі ў сённяшні час асаблівым чынам гэта вельмі шмат ёсць гэтых, так непрыгожа сказаць, магчымасцяў. Да? Это ж мы не выбіраем тут нешта сабе у магазине і маем шмат магчымасцяў. Вельмі павінны быць чулымі. Гэта прывязанасць да граху. Гэта удзельнічае чалавек у тое, што я ўжо назваў, у розных вось гэтых малітвах, ну, нельга сказаць малітвах, гэтых у бабах-шаптухах, у розных акультычных якіхсьці падзеях, акцыях. І ведаеце, і самае страшнае тое, што часам чалавек, адбываючы якіясьці акультычныя справы з жарту, так вельмі шмат бывае апантанняў, якія з дзяцінства, калі выклікаюць якуюсь там даму пікавую, нейкіх гномікаў, вожыкаў, вось. Гэта з жарту, да? У лагер паехалі дзеці, яны пачынаюць, і гэта вялікая небяспека. І чалавек можа сапраўды ўжо з дзяцінства быць апантаным, і нават хадзіць у касцёл, і не будзе маніфестацыі сатаны, але у жыцці, жыццё ідзе як бы наперакос. Ось. І таму тут мы павінны быць вельмі уважлівай. Канешне, калі чалавек свядома-несвядома заключае дамову з сатаной. Часам гэта таксама можа быць проста ў жарт, альбо проста праверыць, а пазней рушыцца ўсё жыццё не толькі ў яго родных, у блізкіх, і тады распачынаецца вялікая праца святара. Цяжкая праца, складаная праца, таму што сатана, ён таксама не проста, як мы могуць часам паказаць у фільмах, да, якіх там ёсць розныя фільмы пра экзарцызмы, прыехалі, памаліліся і паехалі. Не, это штодзённая клапатлівая праца святара. І сатана не пакідае яго. Ён пачынае выпрабоўваць яго, ён пачынае дакучаць яму, і часам гэта сапраўды вельмі непроста так нават перажыць. Але радуе тое, што мы маем уладу і моц, і гэта яшчэ адзін доказ вялікай Божай любові да нас, да людзей, вялікі доказ таго, што Бог прысутнічае ў нашым жыцці і не жадае, каб мы былі знішчаныя сатаной. Ён дазваляе нам адчуваць яго прысутнасць і зразумець, што ён валадар нашага жыцця. І таму вось гэтая суполка святароў, пра якіх распачаў расказваць, вельмі важна, што ёсць такія святары, якія жадаюць паглыбляць свае веды ў гэтым накірунку, якія праводзяць малітвы заступніцкія, якія моляцца разам з вернікамі. Гэта сапраўды вялікі паратунак для нас, таму што і улічваючы часы ваюючага атэізма і улічваючы падзеі розныя, духоўны стан нашага грамадства, ён вельмі такі зранены менавіта гэтымі духоўнымі вось такімі рознымі балячкамі. І наперадзе вялікая праца. А якім чынам дапамагчы чалавеку, які знаходзіцца пад уладай злых духоў? Канешне, перш за ўсё трэба звяртацца да святара. Канешне, распазнанне, і не бойцесь прыходзіць да святароў. Які б ні быў святар, розныя бываюць выпадкі, мы баімся святара. Мы пачынаем шукаць дзе заўгодна. Але трэба памятаць, што чалавек, які, напрыклад, моліцца за вас,
кажу пра бабак, шаптух, мы не ведаем, якія малітвы яны выкарыстоўваюць. Мы прыходзім да іх, здаецца, шмат там ікон, і мы нават можам бачыць гэтага чалавека ў царкве ці нават у касцёле. Але мы не ведаем, якія малітвы яны выкарыстоўваюць. І некаторыя даследчыкі, духоўнікі кажуць, што гэтыя людзі не маюць такой пазбаўленыя вось гэтай абароны. І таму яны выкарыстоўваюць іншага чалавека, каб бараніцца. Таму што супрацоўніцтва са злым духам, на жаль, мы забываем пра гэта, што гэта вялікі боль. Бог стварыў нас быць свабоднымі. Вось, каб мы былі свабоднымі ад граху, каб мы былі сапраўды свабоднымі людзьмі, якія змогуць зрабіць заўсёды правільны выбар. Вось, як дапамагчы чалавеку? Канешне, звяртацца адразу да святара. Сёння ёсць шмат магчымасцяў, дзякуй Богу, ёсць дастаткова святароў, якія змогуць, калі не самі дапамагчы, памаліцца, правесці малітву заступніцкую, прынамсі тады дапамогуць, скіруюць вас, да каго трэба ехаць, каму тэлефанаваць, як уратавацца. Вось, таму адразу не адкладайце, калі ласка, адразу ў касцёл. І чалавек, які рэгулярна ходзіць у касцёл, ён будзе ведаць, куды звяртацца. Дзякуй вам за гэту цікавую такую размову. Тэма наша сёння гучала як экзарцызм. Гэта было апошняе пытанне. Мы з вамі абавязкова яшчэ сустрэнемся, і будзе шмат цікавых тэмаў. Вам ужо агучу гэты анонс ксёндз Юрый. Таму з Богам і да новых сустрэч. Дзякуй вялікі, і сапраўды я рады, што мы разважаем на такія тэмы. Канешне, як я ўжо сказаў на пачатку, я не спецыяліст, і таму гэта можа было больш такі напрамак, але я думаю, што якіясьці кропачкі у гэтай тэме закранутыя, але памятаем, што эта тэма вельмі важная, але не бойцеся, з намі Бог, калі з намі Бог, то ж супраць нас. Таму ўсім жадаю ўсяго найлепшага, Божага дабраслаўлення, няхай гэтае дабраслаўленне кожны з нас адчувае, а прымаючы Божыя дары, не бойцеся дзяліцца імі са сваімі роднымі і блізкімі. До новых сустрэч. Сем сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько.